Щиро вітаємо усіх, хто знайшов магчимость присутнічати на нашому мероприємстві, присвяченому книзі. У 2025 году побачив свет сборник фольклорных материалов Светлогорского района «Светлые дали родного краю». Надрукований він був у Гомелі у редакції газети «Гомельська правда». Уступний артикул підписаний Дмитрієм Анатолійовичем Шабетником, старшиною Светлогорського районного виконавчого комітету. Ён має назву «Не перарвецца пераемнасць пакаленняў». У ім кіраўнік района звяртаўся да чытачоў. Мы спадзяемся, што кніга стане не толькі крыніцай ведаў пра фальклор нашага краю, але і натхненнем для будучых пакаленняў. Вядома, да гэтай падзеі выдання зборніка мае дачыненне шмат людзей. Пра ўсіх расказаць немагчыма, але пра некаторых мы раскажам. Зборам матэрыялу для кнігі разам з калегамі і студэнтамі займалася Валентина Станіславовна Новак, прафесар Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны, доктар філалагічных навук. У Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны на філалагічным факультэце, і мы з Валентинай Станіславовнай Новак, яна у нас выкладала фальклор і міфалогію. І мы таксама былі ў экспедыцыях фальклорных. Шановні сябры, шановная Людмила Федоровна, у вас сёння адбываецца цудоўнае мерапрыемства, прэзентацыя, якая прысвечана народнай духоўнай спадчыне Светлогорскага района, якая знайшла ілюстраванне ў кнізе з такой выдатнай паэтычнай назвай «Светлыя далі роднага краю». Вельмі прыемна, што ў падрыхтоўцы гэтай кнігі, аўтарамі якой з'яўляюцца самі людзі, сам народ, удзельнічалі вашы землякі. Найперш гэта доктар філалагічных навук Шинкаренко Ольга Карповна, ураджэнка вёскі Ракшын, якая прысвяціла сваім землякам цудоўны нарыс «Мой бярозовы шлях». А яшчэ шчыраваў над запісам фальклорных этнаграфічных матэрыялаў і Александр Дапукін, ураджэнец горада Светлогорска, які таксама з'яўляецца сёння магістрам філалагічных навук, закончыў аспірантуру, але вельмі адказна аднёсся да гэтай высокай місіі занатаваць звесткі пра польшчыя абрады і звычаі. Таксама некалькі слоў хацелася сказаць і пра Вікторію Краўченка, гэта ваша студэнтка, якая таксама асэнсоўвала традыцыі пахавальнай абраднасці жыхароў Светлогорскага района. Ну а што датычыць запісаў звестак пра фальклорныя матэрыялы, то гэта, канешне ж, ёсць тут і вашыя студэнты, якія былі нашымі навучэнцамі і якія шчыра запісвалі звесткі пра абрады і звычкі у сваёй мясцовасці. Большую частку гэтай кнігі складаюць фальклорныя матэрыялы, а вядома, што фальклор – гэта самы высокі, самы геніяльны і самы таленавіты від мастацтва. Якія можна знайсці адказы на якія пытанні ў гэтай кнізе? Мне падаецца, што ў гэтай энцыклапедыі народнай мудрасці малой радзімы можна знайсці дадзены выпадку ўсё. І як святкавалі вяселле, як, напрыклад, варылі бабіну кашу на радзінах, як, напрыклад, разбівалі гэты кашу з кашу, як калядавалі, якія гэта былі ўяўленні пра персанажаў ніжэйшай міфалогіі, лесуна, вадзяніка, хлеўніка, дамавіка і гэтак далей, як гукалі вясну і гэтак далей. А вось самыя цікавыя матэрыялы былі прадстаўлены таксама і у архівах сельскіх дамоў культуры. Яны уключаны арганічнай часткай у гэту кнігу. Тут можна знайсці і апісанні абрадаў звычаю, і замовы. А як вядома, замовы – гэта унікальны від абрадавага фальклору, які уяўляе сабой магію слова і магію дзеяння. І запісаць звесткі пра які вельмі складана, але больш за ўсё знаходзіцца замоў, запісаных як работнікамі устаноў культуры, так і студэнтамі Гомельскага дзяржаўнага універсітэта. Мне
падаецца, што вельмі добрая фраза была сказана даследчыкам фальклору Владимиром Васильевичем. Як нішто штучна придуманное не жыве без прымусу, так і нішто, асвечанае векавой традыцыяй, не можа згінуць навекі. Мне падаецца, што матэрыял, які прадстаўлены ў гэтай кнізе, будзе настольнай кнігай, будзе крыніцай ведаў і для школьнікаў, і для студэнтаў, і для настаўнікаў, і для ўсіх тых, хто цікавіцца скарбамі народнай творчасці. Шчыра жадаю вам усім шчыраваць на ніве роднай духоўнай культуры. Шчасця, здароўя вам, самага найпершага. Вось там яшчэ адзін маліначкі ад яе падзякі. Анатолію Шабедніку, а таксама старшыні